ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Святу імшу, як звичайно, о 10-й годині в неділю ахвяруємо за усю нашу парафію. Перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусюди Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Молимся. Усемогутный Боже, вершиня усялякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе и да поможи нам узрастать у побожности. Подтримай и ласкаво заховай у нас ущо доброе, праз Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народа, кажучи: «Тепер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я вчу вас виконувати.
каб жылі вы і увайшлі і атрымалі ў спадчыну зямлю, якую дае вам Пан, Бог айцоў вашых. Нічога не дадавайце да гэтага, што я наказваю вам, і нічога не адымайце ад гэтага. Захоўвайце запаведзі Пана Бога вашага, якія я наказваю вам. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрасць вашая і розум ваш перад вачыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэта народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншыя народы вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізка ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі Яго. Ці ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам. Гэта Слова Божае. Читання послання святого апостола Якуба. Брати мої умилованные, усялякое дарование доброе и усялякий досконалый дар походит звыш, от Отца святла, у якого нема зменливости, або тень неузменной, постановивши народил нас Отец словом правды, каб мы были полным початком ягонных створенняў. Примите с покорою посеянное у вас слово, якое може збавить ваши души. Будьте ж виконавцами слова, а не только слухачами, якія подманывают самих себе. Чистые и беззаганная побожность перед Богом и Отцом – это тое, каб наведывать сирот и удов, и в нядоле ихней заховывать себе незаплеменным светом. Это Слово Божие.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Марка. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрузалема. І ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць і яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца, абмыцця кубкаў і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрцы іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запавядзяў. Бо вы пакінулі запавядь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым. Але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужаложства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэтае зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Ніколі вы не задумываліся, сябры, чаму гэтыя законы былі ў габрэяў, што трэба было часта мыць рукі, прыходзячы, напрыклад, з рынка, што трэба было кубкі дакладна абмываць абавязкова, што нельга хлеб есці нячыстымі рукамі. Это ж не толькі, бо сёння мы разумеем, што гэта маглі быць чыста гігіенічныя правілы, якія сапраўды захоўвалі вельмі часта ад вялікай колькасці якіхсьці хваробаў, якія перадаюцца. Але ў старажытнасці гэтыя законы мелі таксама яшчэ і рэлігійнае вымярэнне. Таму што габрэі вельмі старанна намагаліся захаваць як бы такі свайго роду каранцін ад рэшты свету, каб не ўваходзіць у зносіны з язычнікамі, з іншымі народамі, каб не пачаць жыць так, як жывуць яны, каб не апаганіцца не проста нават іхнім ладам жыцця, але таксама нават не дакранацца да таго, да чаго дакранаюцца язычнікі. Ужо не дай Божа за адзін стол сесці з неяўрэем. І гэтыя правілы былі вельмі жорсткія, яны нават яшчэ больш з цягам часу, з цягам стагоддзяў яшчэ больш рабіліся такія больш зацятыя. І вось як вынік сёння ў нас ёсць у кнізе Євангелія паводле Марка, вось гэты фрагмент, дзе ёсць канфлікт, можа прэтэнзія фарысеяў і кніжнікаў да Езуса і ягоных вучняў, што як гэта вы ядзіце хлеб, не памыўшы перш рукі. І Езус, ён пачынае гаварыць пра іхнюю крывадушнасць, таму што рэч у тым, што яны захоўваюць чалавечы закон, чалавечыя традыцыі, а адкідаюць Божы закон. Сябры, можа так здарыцца, што нават мы ў сучасным свеце жывучы, трэба адкласці на бок як бы гігіенічныя патрабаванні, асабліва з-за таго, што ёсць ковід, і таксама нас заахвочваюць часта мыць рукі, хадзіць у масках і так далей. Это ўсё правільна і добра.
Але тут вось ідзе гаворка больш пра нешта глыбейшае, чым проста гігіена. Справа ў тым, што вось так, як у габрэяў у пэўны момант з'явілася такая спакуса, што іншы чалавек, язычнік, з якім я сустракаюся, ён патэнцыяльна можа зрабіць мяне нячыстым. Што вось сустрэўшыся, я магу нахватацца ад яго нейкіх слоў, нейкіх звычаяў, што я, жывучы сярод язычнікаў, я ж прадстаўнік Божага народу, которага ёсць закон, которым я ганаруся, што я не абы хто, не так, як гэтыя сабакі-язычнікі. І вось небяспека заключаецца ў тым, што жывучы сярод іх, я магу таксама пачаць жыць, як яны. І таму трэба, каб былі дакладныя законы, якія гавораць, што яны тут, мы тут. Гэта язычніцкае, гэта наша. Дакранацца да іх нельга, сядаць за адзін стол нельга, трымаць дыстанцыю заўсёды, таму што я магу заразіцца гэтым вось іхнім язычніцкім менталітэтам. Так было тады ў старажытнасці, таму гэтыя законы былі такія для іх важныя, і яны іх так захоўвалі. Але ведаеце, сябры, што вось гэта можа пагражаць нават і нам, людзям 21 стагоддзя, католікам. Што ў нас таксама можа закрасці такі менталітэт такога ізаляцыянізма ад свету, што вот мы, католікі, мы лепшыя. І это праўда, што па нейкіх параметрах мы лепшыя. Але сапраўды рэч у тым, што можа так здарыцца, што сустрэча з другім чалавекам для мяне становіцца як быццам бы такім, што мяне робіць нячыстым, мне часта здаецца. Што хтосьці паедзе, напрыклад, да сваёй цёшчы і кажа, я як сустрэнуся з ёй, у мяне падымаецца ціск, мне хочацца мацюгацца ўсімі матамі, которые я ведаю. Мне пастаянна, як толькі сустрэнуся з гэтым таксічным чалавекам, мне трэба адразу да споведзі ісці, што гэты чалавек мяне робіць нячыстым. І ў нас таксама можа паявіцца такі менталітэт, вось як у гэтых габрэяў, што другі чалавек для мяне небяспека, што ён можа мяне апаганіць. І некаторыя нават думаюць до такой ступені, вот нават на споведзі прыходзяць і гавораць такім чынам, што вот муж ён такі ці такі, альбо жонка такая і такая, і таму я вось накрычала, награшыла і так далей. Мае даражэнькі, гэта апраўданне. Не тое, што цябе прыходзіць звонку, іншы чалавек цябе можа зрабіць нячыстым. А тое, што абуджаецца ў табе як рэакцыя на ягоныя паводзіны. Вось гэта можа рэальна зрабіць цябе нячыстым. І гэта толькі апраўданне на самой справе. Вось і таму Езус сёння гаворыць у Евангеллі, што вы адкінулі Божы закон, а нарабілі сабе чалавечых законаў, каб апраўдаваць сваю гнуснасць. І я гэтыя словы, вось гэты прыклад, который цяпер расказваю, я прапрацаваў вельмі канкрэтна і дакладна на сабе. Я гэта ўжо добра ведаю. Таму што ў супольнасці, нават жывучы з іншымі братамі, таксама ёсць такі брат, напрыклад, такі ці іншы, адзін ці другі, пра которага я таксама магу сказаць, што вось лепш я не буду сустракацца з ім. Тады я стануся святым. Таму што калі я з ім сустрэнуся, то мая святасць разрушаецца тады. Ну, это таксама вельмі гнусная думка. І это вялікае непаразуменне, калі я баюся, што другі чалавек можа зрабіць мяне нячыстым. І тут, сябры, вось Езус дае такое слово, у чым жа заключаецца сапраўдная пабожнасць. Ён гаворыць, дае слово праз святога апостала Якуба, мы сёння чыталі. Ён гаворыць, па-першае, тут такія словы, пасланні святога апостала Якуба. «Прыміце з пакораю пасеянае ў вас слова, якое можа зрабіць, прыміце з пакораю пасеянае ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сябе». І далей кажа так. «Чыстая і беззаганная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведваць, па-першае, каб
наведаваць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленым светам. Вось гэтыя дзве рэчы, гаворыць святы апостол Якуб, калі ты рэальна хочаш быць пабожным, а што значыць пабожным? Нават паглядзіце, ад чаго паходзіць это слово пабожны. Гэта жыць паводле Бога, па Богу. Вось гэта па-сапраўднаму чалавек пабожны. Не той, который дзесяткі тысяч ружанцаў у дзень гаворыць. І не той, который дэкларуе, напрыклад, што я жа веру в душе. Гэта яшчэ не пабожнасць. А пра што такое сапраўдная пабожнасць? Вось Якуб гаворыць сёння, кажа, па-першае, гэта наведваць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй. У тыя часы, калі прапаведавалі апосталы, сіроты і ўдовы, гэта быў такі клас у грамадстве, такая частка грамадства, якая была найменш абароненая. Калі паміраў жанчыны муж, яна нікому не была патрэбная, таму што жанчына не магла самастойна працу знайсці ў тыя часы. Не было ніякіх сацыяльных забеспячэнняў. А таксама сірата, калі заставалася дзіця без бацькоў, ўсё, яна і бегае па вуліцы і жабруе. І таму сіроты і ўдовы гэта быў сінонім найменш абароненых людзей у грамадстве, самых абяздоленых. Наогул, меншых братоў часта называў Христос вось такіх людзей. І ён гаворыць, што калі у цябе ёсць рэальна пабожнасць, вось такая сапраўдная, шчырая, недэкларатыўная, то ты будзеш памагаць тым, хто сёння меншы. Што і не таму, што гэта такі абавязак, што Бог змушае да гэтага, што я ж хрысціянін, павінен памагаць бедным, а таму, што табе будзе хацецца памагаць гэта. Таму што гэта будзе тваё ўнутранае прагненне. І тое, што чалавек памагае бедным, абяздоленым, гэта сімптом таго, што ў яго ёсць рэальна пабожнасць, што ён рэальна веруючы. А не тое, што ён там моліцца дзесяткі тысяч разоў у дзень. Другая рэч таксама, пра которую гаворыць Якуб, это і захоўваць сябе незаплямленым светам. І тут, сябры, мы вяртаемся да того старадаўняга правіла габрэяў, што свет гэта свет, мы гэта мы. Што трэба мець дакладнае адрозненне і дакладную самаідэнтыфікацыю, што людзі ў свеце жывуць па адных правілах, мы, хрысціяне, жывём крышку па іншых, а можа нават і сур'ёзна, у значнай ступені па іншых. І гэта вось ідзе гаворка пра тое, што незаплямленым светам гэта значыць, што я не буду жыць тымі каштоўнасцямі, якімі жыве свет сёння. Таму што ў мяне ёсць каштоўнасці нашмат лепшыя, нашмат вышэйшыя. І, на жаль, дарагія сябры, нават мы, католікі, вельмі часта нават не заўважаем, не ўсведамляем сабе, што так сапраўды мы жывём не столькі Божымі каштоўнасцямі, не столькі Божымі прынцыпамі, колькі тымі ж самымі, которымі жыве ўвесь свет, гэтыя язычнікі. Для язычнікаў што важна? Па-першае, каб быць здаровенькім, каб мець грошы, каб жыць у цяпле і бяспецы. І гэта самае глаўнае ў жыцці. Нават паглядзіце, як мы нават віншуючы, ці нават сёння будуць развітвацца са мной у парафіі. Я перакананы, што ўсе будуць жадаць самае глаўнае здароўе. Жадаем вам моцнага здароўя. І это праўда, мне здароўе патрэбна, таму што у мяне ўжо не ідэальнае. Але паверце, здароўе не з'яўляецца найвышэйшай каштоўнасцю ў жыцці. Калі параўнаць гэта з жыццём вечным, што я павінен у першую чаргу старацца, каб дасягнуць жыццё вечнае, дасягнуць збаўлення, каб Бог мяне уратаваў, то вось гэта здароўе, грошы, нават шчаслівая сям'я. Гэта ўсё цудоўныя, вельмі каштоўныя рэчы. Але ў параўнанні са збаўленнем у Хрысце, каб жыць у вечнасці і быць шчаслівым у вечнасці, вось усё гэта, ведаеце, святы Павел называў гэта смеццем, казаў, што усе каштоўнасці, которые рэальна каштоўныя ў жыцці, ён казаў, што калі параўнаць вось гэтыя каштоўнасці, усе, которымі жывуць язычнікі, для іх яны адзіныя і няма іншых, і параўнаць гэта з тым, што Бог дае, то гаворыць, гэта ўсё смецце.
Проста дыспрапорцыя паміж каштоўнасцю гэтага свету і каштоўнасцю Божай настолькі вялікая. І гэта, сябры, вось якраз пра гэта гаворыць Якуб, што, па-першае, пабожнасць праяўляецца ў тым, што ты бачыш чалавека, который побач з табою пакутуе, которому баліць, которому цяжка ў жыцці. І калі ў цябе пабожнасць сапраўды шчырая, ты гэта заўважыш. А калі толькі прыкідваешся пабожным, то ў цябе будзе тысячы розных спраў, вельмі важных у жыцці. Маё здароўе, мае грошы, мая сям'я. І тады ўжо няма часу на тое, каб заўважыць сірату ці ўдаву каля сябе. Я цяпер маю на ўвазе не абавязкова сірату і ўдаву літаральна. Это можа быць увогуле нават зусім не сірата і не ўдава. Это можа быць чалавек з тваёй сям'і нават, ці з тваёй працы, ці твой сусед. Просто мы бываем так занятыя сваім жыццём, што не хочам дакранацца, як тыя фарысеі і кніжнікі. Вось іхнія беды мяне могуць апаганіць, зробяць мяне нечыстым. У мяне ёсць сваё, моя сям'я, тут моя прастора. І гэта усё мяне не датычыць. І гэта, сябры, сёння таксама рэч, якая нас ставіць такі знак пытання, такі свайго роду рахунак сумлення. Ці я сапраўды, што з майго сэрца выходзіць, калі я сутыкаюся нават са злом гэтага свету. Напрыклад, калі сутыкаюся з несправядлівасцю ў сябе ў сям'і, калі дзесьці, выбачайце мяне, гнабіць мой начальнік на працы, мацюгаецца, крычыць. Мяне гэта робіць горшым? Ці гэта не ўплывае на маю чысціню і святасць? А можа, наабарот, яе робіць яшчэ большай? І гэта, сябры, не трэба апраўдвацца, мне здаецца, што свет такі паскудны вакол нас, і таму мы такія кепскія. Сёння Христос гаворыць, што нішто, што прыходзіць да цябе звонку, не ў стане цябе зрабіць нячыстым. Толькі тое, што з цябе выходзіць, робіць цябе нячыстым. І, сябры, я сёння хачу пажадаць, можа не так пажадаць, можа выразіць сваю мару. Гэта моя мара асабістая. Я думаю, што для многіх з вас яна будзе таксама важнай і блізкай. Каб мы сапраўды навучыліся глядзець вачамі Езуса Хрыста на ўсё, што адбываецца вакол нас, у нашым грамадстве, у нашых палітычным жыцці, у нашай краіне. Каб сапраўды мы умелі заўважаць таго, хто пакутуе блізка, таго, хто сядзіць, можа, сёння ў турме і трэба напісаць яму пісьмо. Каб мы сапраўды умелі заўважыць па-сапраўднаму людзей, якія сёння апынуліся меншымі, такімі свайго роду сіротамі і ўдовамі. Людзьмі, якія сёння засталіся, напрыклад, адны у Беларусі ў той час, як іх дзеці з'ехалі за мяжу. І гэтых сіротаў і ўдоваў іх з'яўляецца, абы толькі мы умелі заўважыць. І гэта пытанне пра нашу пабожнасць, это не проста пра нейкі гуманізм, что надо быть хорошими людьми. Нам недостаткова быть просто хорошими людьми. Нам трэба быть яшчэ людьми пабожнымі. Это нашмат больш. Пабожнасць — это тады, калі ты ў стане заўважыць сірату і ўдаву і не становішся як гэты пацук, который бяжыць у натоўпе, грошы, здароўе і галопам. Это менталітэт гэтага свету, который бяжыць, каб толькі дасягнуць кусок нейкі урваць сабе, забываючы пра Бога, забываючы пра любоў, пра ўсё на свеце. Не дай нам, Божа, апаганіцца менталітэтам гэтага свету. І ў гэтым сэнсе мы сапраўды павінны хоць нейкім чынам адрознівацца ад язычнікаў, ад людзей, которые называюць сябе праваслаўнымі атэістамі, ісконна праваславнымі людзьмі, як часта гавораць, што хаця на самой справе там за грош няма веры нават. Тыя, хто сёння называе сябе праваслаўнымі ці католікамі. А нечым жа мы павінны адрознівацца. Таму бяжым, сябры, у першую чаргу у такім кірунку, каб дасягнуць жыццё вечнае.
але не забываючы пра тое, што каля нас ёсць жывы чалавек. І ў гэтым жывым чалавеку прыходзіць часта Христос, які пытаецца, што з твайго сэрца выходзіць? Што тваё сэрца ў стане вызваліць як рэакцыю на зло вакол цябе? Бо нам здаецца, што калі ёсць зло, цемра, несправядлівасць, беззаконне вакол, то каб выжыць, то трэба змяшацца як бы з гэтай вось усёй масы, і тады, быць можа, вытрываеш. Неправда. Неправда, таму што зло можна перамагчы толькі добром. Што ненавісць можна перамагчы толькі прабачэннем. Што ось такую сквапнасць, скупасць можна перамагчы толькі шчодрасцю. Эгоізм можна перамагчы толькі самааддачай. І гэта, сябры, гэтым мы павінны адрознівацца, таму што калі сярод чэрні будзе толькі чэрнь, то дзе будзе святло тады? І для нас, католікаў, асабліва католікаў, вельмі важна, каб мы заставаліся людзьмі Божымі. Каб нават тады, дзе рассяваецца вельмі шмат зла, вельмі шмат несправядлівасці і беззаконня, каб мы заставаліся людзьмі святла, людзьмі Божымі. Таму што дзе тады святло шукаць, калі ў нас яго не будзе? Амен. Веру адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айца пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб, ідучы за Езусам Христом, ён з непахіснаю верою вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молімся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім. Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі іх дабрыню, клопат, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за людзей, якія пакутаюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сабе сілы для пераадолення сваёй слабасці. Цябе просім.
Молимся об сапраўднай духовнай і палітычнай свабодзе ў нашай краіне. Цябе просім. Молімся за людзей няверуючых, каб Христус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Добры Боже, Ты пастаянна напаўняеш нас сваімі дарамі. Учыні, каб мы праз пазнанне Тваёй дабрыні навучыліся любіць Цябе. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Боже наш Ойче, праз моц святой ахвяры адары нас Твоёю ласкай, каб у нас споўнілася справа збаўлення, якая здзяйсняецца ў найсвяцейшым сакраменце, праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами, угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсюды абвяшчаем моц Тваю, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Францішкам Асіскім і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запавядзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя.
Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молімся. Боже, дякуем Табе за прыняты з Твайго стала эўхарыстычны пасілак. Учыні, просім, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і заахвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх. Праз Хрыста, Пана нашага. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл і тэрыторыю вакол касцёла. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. У аўторак пасля вячэрняй імшы набажэнства да святога Піо нагадваем, што з верасня адарацыя Найсвяцейшага сакраменту ў чацвер пачынаецца ў 16 гадзін. Прыпамінаем дзецям і бацькам, што распачаўся новы навучальны і катэхетычны год. Вельмі заахвочваем запісваць тых дзяцей, якія яшчэ не ходзяць. Нагадваем, што заняткі працягваюцца таксама і пасля першай святой камуніі. Звярніце ўвагу на расклад заняткаў на дошцы аб'яў і на нашым сайце. 5 верасня гадавіна першай святой камуніі для нашых дзяцей, якія мінулай восенню прынялі святую камунію. 2 верасня запрашаем іх і іх бацькоў на рэпетыцыю о 19 гадзіне. Заняткі для 1-10 класаў пачнуцца з 7 верасня. З 1-10 класаў. Ёсць нейкая такая дурнаватая, прабачце, звычай такі, што да першай камуніі давялі дзіцё, і ўсё, здаецца, што ўжо ўсё. На самой справе самае цікавае пачынаецца якраз пасля першай камуніі на занятках па катэхезе. І самае тое, што карыснае, а потым здзіўляемся, чаму дзіця падрастае, жэніцца, разводзіцца, аборты робіць і так далей. А дзе яно навучыцца? У школе, яго, думаеце, навучыць, як жыць па-божаму? Не. І гэта вялікае непаразуменне, калі у дзіцяці ёсць час на 1, 2, 3 рэпетытара, яшчэ на 1, 2, 3 кружок, але няма гадзіны ў тыдзень на катэхезу. Разумееце? І гэта справа, што кружок табе гэты ці рэпетытар, ён спатрэбіцца дзіцяці ў бліжэйшыя гадоў 10, 30, максімум 50. А тое, што ён атрымае на катэхезе, яму спатрэбіцца ў вечнасці. Таму, сябры, проста мы шляпыя часта і не разумеем, што трацім на самой справе. І гэта вялікае непаразуменне, калі хтосьці гаворыць, што майму рыбёнку некагда хадзіць на заняцці па рэлігіі. Значыць, што у твайго дзіцяці няма часу на кружкі. Таму што ён павінен быць у гэты час быць у касцёле. І я цяпер гавару не як каталіцкі маджахет якісьці, а я гавару вельмі сур'ёзныя рэчы, якія датычаць жыцця вечнага. Жыць або не жыць проста. Для жадаючых запісаць дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі ў закрыстыі знаходзіцца картка, на якой трэба пакінуць свае дадзеныя. Там таксама ёсць інфармацыя пра першы бацькоўскі сход. З пытаннямі адносна катэхізацыі дзяцей і дарослых, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр. На гэтым тыдні адзначаем 3 верасня ў пятніцу ўспамін святога Грыгорыя Вялікага, папы і доктара касцёла. З наступнага тыдня распачынаецца праца ў групах дарослых. Гэта 1 і 3 серада месяца, 19:00 біблійныя сустрэчы, 2 і 4 серада, 19:00 катэхеза дарослых. Больш дакладную інфармацыю можна атрымаць у сястры Ігнацыі. Да ўвагі бацькоў, якія хочуць ахрысціць сваё дзіця. У нашай парафіі з верасня распачынаецца сістэматычная падрыхтоўка бацькоў і хросных. Падрыхтоўка складаецца з 4 катэхез. Перад пачаткам курсу абавязковая размова з пробашчам. Курс будзе паўтарацца кожны месяц. Па спасылцы на нашым сайце пададзена інфармацыя адносна крытэрыяў выбару хросных бацькоў для дзіцяці.
Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму. Прамая трансляцыя нядзельнай святой імшы заўсёды о 10 гадзіне на нашым YouTube-канале. Жадаю вам усяго найлепшага на бліжэйшы тыдзень і увогуле на бліжэйшыя гады. Прыміце Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог Усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Идите у супокои Христа. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам обороною, князю войска небеснага, моцаю Божою скінь у пекла сатану і іншую з духаў, якія на згубу душаў снують па свеце.